Всем прывітанне. Гэта культурная сядзіба, сумесны падкаст Еўрарадыё і арт-сядзіба. Чаму мы дагэтуль не ў масках, я не разумею. Ну, я думаў, дарэчы, на это. Трое, это просто набыць. Дома забыл респиратор. У меня есть респиратор дома. Распирает. Нет, тут каждый повинен со своей там, ветрозащитой. Як вы место вставляешь свой респиратор, каб ён тебе распирал. Там треба и инструмент вентиляции легких. Аппарат вентиляции легких. Да, культурная сядзіба, як вы уже здогадаліся, нумар 37. Сегодня мы... Алексей Сапрыкін. Павел Свердлов, конечно ж. Кашляну локаць, як правильно гэта рабіць. Наш сённяшні гость гэта музыка Сергей Башлыкевич. У Сергея мусіў быць прытанне Сергей. Добрый ранец, добрый день уже нават. Мусіў быць канцэрт неўзабаве у мінскім клубе Бруге 19 сакавіка. Але мы пачынаем з сенсацыі. Вось яшчэ сёння раніцай. 2 гадзіны таму. 2 гадзіны таму. Канцэрт гэты адбудзецца, ну таму што ўсё ж нармальна, замежных выканаўцаў не прадбачылася, я так разумею. Ну, без міжнароднага ўдзела, так бы мовіць, сапраўды. Толькі ашмянскія. Усе свае. Вот, все свае, але канцэрт перанеслі на у 7 траўня, здаецца. На травень. Так, пакуль што на травень, а там паглядзім. Спадзяюся, будзе. Мы ўжо плаўна ў навінкі перайшлі. Это толькі пачатак. І пра гэта, пра тое, як яно быць музыкам у часы чумы. Як увогуле быць не толькі музыкам, мне здаецца, любымі быць і спажываць культуру. Пра гэта і пра культуру мы і пагаворым. А зараз застаўка. Диджитал это что? Диджитал это вогуле. Это что такое? Это блог. Нет, это подкаст. Подкаст. А у нас видео. Прывітанне, дзелкі з подкаста Digital. Не, так я вось працягну тэму ўжо адразу. Нам трэба навінкі зараз. У навінку вот пра то, што ўжо на мінулым тыдні Менгарвыканкам выпусціў заяву з адменай розных культмасавых, спартовых, навуковых мерапрыемстваў з замежным удзелам. Антынавінкі такія. Што магло бы быць, але не будзе. Але разумееце, тут таксама самая цікавая сітуацыя ў тым, што гэта не забарона як такова, а проста нейкая рэкамендацыя. Так. Ну вось Лявон Вольскі адмяніў акустычны канцэрт. Вось Лявон Вольскі адмяніў. І зараз выходзіць онлайн, бачыце? Да, і дасць онлайн канцэрт 25 сакавіка. Учора, 14-го «Дай дарогу» быў онлайн-канцэрт. Там я яшчэ чуў Би-2 будзе рабіць онлайн-канцэрт. Карацей, все зараз... Увогуле гастролі па Еўропе там... Навернулись. Ну, Би-2 недалей трошкі ад нас. Ёсць жа гурт Наві, які планаваў вялікі тур па Еўропе. Вось літаральна ў гэтыя дні. У іх усе канцэрты зляцелі. Молчат. Это вот молчат дома. Што робяць? Молчат дома. Пачакай. Яны паспелі адтурыць, вярнуцца да таго, як закрылі межы па ўсім свеце. Ну то же ЛСП, дарэчы, які таксама зарабіў зараз турне па Расіі. Вярнуліся зараз. Яны вярнуліся, іх перанеслі на канцэрты ў Піцеры, яны на чэрвень перанеслі ў Піцер. Павінны былі ў бліжэйшым часе. Да. Пакуль у Менску не адмянілі ж. Нанес рашучы удар па культуры. Трэба сядзець чытаць кніжкі. РСП трымаецца яшчэ, пакуль не адмянілі, не перанеслі канцэрт. З вашымі пакуль всё было ў нас. Установкамі. 14-го быў спектакль, 12-го быў спектакль. Мы размаўляем пра сабакі ў руку. Да. Свабодны тэатр. Сцэнку свабоднага тэатра. Сцэну вялікую. Ну, мы пакуль, ведаеце, усіх гэта інфармацыя цікавіць, але пакуль адменаў няма, таму шаноўныя гледачы, сачыце за афішай. Sold out. Ну, з іншага боку, дзе яшчэ можна максімальна элітарна заразіцца хваробай, як не на свабодным тэатры. Бо дзе-небудзь у чарзе там, у чарзе за паперы, это празаічна было на свабодным тэатры. У глядацкай зале па самым цэнтры выходзіш на сцэну, сядзіць дзяўчына у такой вось масцы, і ты такі думаеш, ага, маладзец. А ты без маски. Без маски. Это свободный театр. Добро, что дякую Богу, в одежде некой. Слухай, а каб акторы выходили на сцену в масках, ну коронавирус, а что? Ну и играли в масках. Ну это коли мы поставили спектакль про коронавірус, гэта было б дарэчы. Зараз кожны спектакль про коронавірус. Ну, не. Ну было б цікава, напэўна, зрабіць нейкую падборку з класічных, магчыма, твораў, дзе задзейнічаны род менавіта, і табе трэба там ці выпіць атраву, напрыклад. Ну это Ромео і Джульетта, сладким ядом отравилась. Давядзецца ему і застрэліць, походу. А он п'е, а
все маска. Не, доживут до старости, а там от легочной недостаточности. А ён у масцы, и все, она не помирает. Это был бы хэппи-энд. Слухайте, можно это травить постмодернистскую хвалю? Як есть зомби-фанфики там, а тут будут коронавирус-фанфики. Так что, с новинами мы на этом... Сергей, у тебе есть какие-нибудь... Зашмяншчины. Зашмяншчины? Ну, я ось мамі якраз, ідучи сюди, потелефонував, спитав, мама, які новини, каже, у нас все добре, 4 чоловіки там положили в больницю з Кам'яноголога, які там контактували з неким, хто приїхав там хворий, але здоровенькі лежать. Здоровенькі лежать. Так на могилке, здоровенькі лежать. Что там на Ашмяншчыне ўвогуле, якія навіны? Культурныя ёсць? Складана просто сказаць, што з'яўляецца культурнай навінай на Ашмяншчыне. Там прэзідэнт уручыў там пашпарты першым нейкім там маладым ашмянцам, ось такого кшталту навіны. А не першыя, то есть ашмянцы апрыёры былі старыя ўсе? Перыядычна да Дня Канстытуцыі. Ты ж быў дзень. Ходзіць, я патлумачу, Сергей просто з Ашмяншчыны. Я з Ашмянаў. І таму мы перакінуліся раптам на тэму, а то ж нікому не зразумела. А то мы ўсе тут з Менску там. Ашмяны, гэта каля літоўскай мяжы, да, у бок Вільнюса. Ведаем, да. Звычайна прыходзіцца расказваць просто, бо Ашмяны, Орша, гэта плюс-мінус туды-сюды. Не, ну калі прыязджаеш аўтобусам у Вільню, ты ж заязджаеш у Ашмяны, на эту плошчу. Ну, хаця б на вакзал паглядзець. Плошча 17 верасня, дазвольце. Калі шчыра, у мяне таксама ў галаве адзін суцэльны коронавірус замест навінак. Коронавірус галаўнога мозга. Пераносны. Вяртаючыся да пераноснай тэмы. У тебя акуляры ў колер віруса коронавіруса. Чацвёра ў студыі. Я, Сергей, Алексей и коронавирус. Не, у нас есть чистые руки. Чистые руки, мы протерли. Они такие спиртовые. Product placement. Нормально. Что? Вітальна. Падышыш крыху і весялейшым робіцца. Ну, увогуле, вельмі цікава, як коронавірус мяняе нашае жыццё, мне здаецца. Давайте ў культурным плане. Увогуле, у плане таго, як яно арганізаванае. Атрымаецца зараз масавыя мерапрыемствы адмяняюцца. Вось я сёння мусіў пайсці ў штодзекалі палац моладзі. Того, штодзекалі не пайду. У мяне свабодны вечар, значыцца, да, што мне рабіць? Не ведаю. У кавярню страшно. Не пойдзеш. Мне падаецца, это на карысць з іншага боку. Не пойдзеш. Ты посядзіш дома, прачытаеш якую-нибудь кніжку, паслухаеш новы альбом, які давно не гукаў. Дома сумна. Да, ну прыборачку, ладно. Прыборачку я на выходных толькі што зрабіў, ўжо ўсё. Ну яшчэ прыбраў. Ёсць меркаванне, што зараз павінны там атрымліваць плюсы там Netflix, Steam, там, которые прадаюць камп'ютэрныя гульні, і там онлайн продажы кніжак нейкіх. Але онлайн-продажы ўвогуле зараз, мне здаецца, у шакаладзе. Я на выходных чуў, што такі сервіс папулярны, як Е-дастаўка, у Мінску заказы больше не прымае просто тупо потому что заказу там не ведаю, на тыдзень наперад. Ну это зразумела, выгодно, але з канцэртам так. Ну, з іншага боку, прыватныя канцэрты трэба. Да, можа час распрацаваць стартап прыватны онлайн-канцэрт. Мне здаецца, што это вебкам-мадэль, вебкам-музыка. Ну да, все-таки вебкам-артыст. Не заразіць. Ну, конечно. Я скажу, что уже у гадзіну Арцядзіба будзе заяву рабіць. Адпаведна, у гадзіну дня. У гэтай цяперашняй сітуацыі. Да, таму чакайце, будзем таксама для вас працягваць культурнае жыццё, але ў іншых хвілінаў. Ну так. Ну так, это калі вы слухаеце ў жывым эфіры, а не ў запісе наш падкаст. А калі ў запісе, то, відаць, найхутчэй Арцядзіба ўжо зрабіла гэтую заяву. Ладно, слухайце, пачытаў я крыху пра гісторыю пытання. Якога? Ну, ведаеце, якія былі пандэміі ў Еўропе самыя... Ну, чорная смерць. Да, чума. Это было чума, іспанка. Іспанка. Ну, іспанка это асобна, таму што это ўжо 20-е стагоддзе, і жыццё падчас яе ўвогуле не замірала ніяк. І гэта яшчэ і 10-е гады, шалёныя вар'яцкія, часы мадэрна, часы вялікага распаволення. Все читаюць Ніцше, які там недавно памёр, все захапляюцца Фрэйдам, яго гэтым вучэннем, здымаюць кіно, экспрэсіянізм на вось ужо зараз з'яўляецца, всякія розныя людзі таленавітыя выдумляюць футурызмы, акмеізмы і іншае. Ізмы. І, карацей, жыццё віруе. І на гэтым фоне людзей выкашвае інфекцыя. Гэта не вельмі цікава абмяркоўваць. Пачакай, цікава. Ну, для чаго ты ведзеш, просто скажы. Таму што нашмат цікавей усё было ў сярэднявеччы, калі была бубонная чума.
калі ніхто не ведаў, што з ёй рабіць, ну фактычна як бы ты жыў у горадзе, шансы твоей памерці, это не як зараз з каранавірусам, там колькі 0 у нашым 0,2%, да? Я вывел лічбу 1,000 насельніцтва свету не заражена коронавирусом. 1,000. Там некалькі сотень чалавек. 7 мільярдаў. 1,000 ад сотка. Сотка. 1,000 То бок 125 тысяч было там ад 7 мільярдаў 700 мільёнаў. Там 150 уже, мне здаецца. Ну, может, 150. Ну, але парадак ад гэтага не мяняецца. Зараз же ну, сярэднявечча, мне падаецца, все-таки по-іншаму гэта працавала, тому што вельмі павольна ўсё это распаўсюджвалася. Окей, ты ў горадзе... Ну, людзей было менш, ну, нашмат. Хуткасці былі менш. Ну, конечно. Да, ты, в прынцыпе, мог ведаць, што калі там нехта жывы там даехаў до твайго горада і сказаў, што ў суседнім горадзе там чума, што трэба рабіць лыжы. Да. Трэба найперш этого человека выперці распять падалей, ну типа здалёку спытаць, що прыйшоў, ідзі ў свой астравец. Шведскі гумарок. Сэнс у чым? Сэнс у тым, што нават у тыя жахлівыя часы не знікла мастацтва, у прыватнасці музычнае, у прыватнасці всякія розныя трубадуры, міні-зінгеры ходзяць туды-сюды, спяваюць, вандроўныя тэатры ходзяць туды-сюды, спяваюць, паказваюць п'есы і ўсё астатняе. Ну, мне падаецца, ты ідэалізуеш усё-таки. Я добра ўяўляю, як пад'язджае там на сваёй там тачке возе нейкі там вандроўны тэатр і здалёку выглядае, як там ці ёсць жывы і як пахне таго горада, куды мы там збіраемся. Бо, в прынцыпе, я думаю, навучаныя былі і вы бачылі не лезлі куды не трэба. Зараз відэа бачылі з Італіі відэа, дзе людзі адкрываюць вокны, граюць на гітарах, спяваюць, неяк разнявольваюцца падчас эпідэміі, падчас каранціну. Это цікавае яднанне нацыі такое. У ізаляцыі, як бы кожны сам сабе. Ну да, там... Бачыце, роўна ім немагчыма без нейкіх музыкаў, культуры. Ну, у нас варта, напэўна, рабіць зараз просто больш дробныя канцэрты, там больш-меншых, магчыма, той же самы графіці зараз там чарговы раз ажывее, там будзе болей маленькіх канцэртаў. Ну, незразумела, як вось. Таго чакаць ад людзей кватэрнікі, сапраўды нейкія сябры. Бо як робіць онлайн-канцэрты. Ну да, онлайн-канцэрты. Мы якраз і думаем зрабіць нейкую замену. Вось у нас зараз гэты канцэрт некуды там пераносіцца надалей. Окей, это мы лічым это на плюс, мы там лепш падрыхтуемся, зробім большую праграму, але пры гэтым мы ўсё роўна там прэзентуем сінгл онлайн, які там выпусцім песню, і як нейкую замену, магчыма, таксама падумаем, як вось па ўзору Лявона Артуравіча зрабіць нейкую, магчыма, онлайн-кватэрнік, онлайн-канцэрце, дзе можна і пагаварыць, і паспяваць, і нешта там данесці. А вось, дарэчы, да пытання да адмены. Усё ж такі гэта каранавірус, ці гэта вы мала квіткоў прадалі? Ну, мы прадалі больш-менш нармалёва квіткоў. Я думаю, каб не каранавірус, мы прадалі б яшчэ болей, было б зусім чакі-пукі. І працуе, людзі... Можна было б праводзіць. То бок тут няма нейкай фінансавай нагоды, адмены. Ну, і, в прынцыпе, да маёй пазіцыі, што я, в прынцыпе, больш-менш скептычна зараз стаўлюся там да верагоднасці таго, што на нашым канцэрце там мы пазаражаем там усіх, я са сцэны там у запале гітарнага сола, да, сваёй сліной заражу там 12 восьмікласніц, яны пойдуць у школу, будуць там дзяцей заражаць астатніх. Што прадбачыцца восьмікласніцы на канцэрце? А у вас там это аўдыторыя восьмікласніцы, так? Не, чаму ты іх? Это неяк выпадкова атрымалася. Ёсць трэнерам нейкіх дзяцей? Не, зараз не. Ну, таму я не ведаю, чаму восьмікласніцы. Не, калі важатым быў, насамрэч, так, я некалі ездзіў важаць шестидесятидашны летнік, і да гэтай пары ходзяць на канцэрты людзі, якіх я быў там важатым таксама. Там некалі маленькія схадзілі, ўсё-такі это ўражванне таксама даволі моцнае, звычайна, нейкае робіць. Але яны ўжо, канечне, далёка не восьмікласніцы. И это добра. Шкада. Это... А восьмиклассницы-то не стареют. Ну, восьмиклассницы. Только ты ну, працягваць просто ідэю, да, што я, в прынцыпе, скептычна стаўлюся да таго, што я там пазаражаў бы, там, ці мы ўсе адзін аднаго пазаражалі бы. Але просто ёсць нейкая сацыяльная адказнасць. Ну, я ж не Петя Клюю. У мяне не такі падыход да канцэрта ў плане. Канцэрт не для таго. Не з тым ты пасля майго канцэрта дзевачкі ідуць да хаты.
скучны канцэрт. На чыёй гледзіш? Пасля Пеці таксама да хаты? Привет, Петя, люблю і паважаю. Яго канцэрт, дарэчы, у траўні таксама, 5-го, по-моему. Ён таксама перанёс, ці адразу запланаваны? Не, яго адразу быў запланаваны на травень. Ну, якраз. Пасля яго канцэрта «Девочки, это спяцца» і прыйдуць на наш, спадзяюся. Ну, конечно. Дык вось, але я адчуваю нейкую сацыяльную адказнасць усё-таки, што, ну... То бок все ж таки лепш не збіраць, а то ці мала што будзе. Так, то бок, ну, я рэаліст, але пры гэтым... Это ж як кажуць пра... Лепш вера, чым неда. Грамадскае меркаванне, скажем. Я кажу, чаму трэба прышпільвацца ўсім у аўтамабілі. Ну, нават я там упэўнены кіроўца і... Ну, просто для прыкладу. Але упэўнены кіроўца кажа, все прышпільваецеся, яны кажуць, так а што здарыцца? Ты нармальна водзіш. І ззаду, і спераду, і збоку, з усіх бакоў прышпіліся. Так я ж на дарозе не адзін, а раптам насустрач трапіцца. За жыцці іншых людзей. Добра, мы самі адно-аднаго не пазаражаем. Ну, хто-небудзь прыйдзе, як той мужик, который з Італіі прыляцеў, не сказаў, што ён з Італіі прыляцеў, і апынулася... У контакту 91 чалавек першага. 91 чалавек пайшлі в это самае, в лякарню. І там найхутчэй павыяўлялі. Ну вось, ад такого ж ніхто не застрахаваны, што сярод слухачоў гурта Лейбанік. Лейбанік ці Лейбонік? Лейбонік. Таму што у беларускай мове на «о» націск. Насамрэч, это слово трошки па-за межам беларускай мовы. У нас тут і першае «е», а не «я», нягледзячы на тое, што націск на «бонік». Ну, так ідзеш, это ж таксама трошки ад беларускай мовы. Вяртаемся да культурнай тэмы. Добра, Лейбонік. Я звычайна расказваю эту гісторыю на канцэртах і стараюся публічна не афішаваць. І што і як. Такая замануха такая. Вы прыходзьце, я вам раскажу. Класна, калі была вельмі папулярная група «Нагуаль», я хадзіў час ад часу, даволі рэгулярна на іх канцэрты, а Лёня, ён заўжды распавядае пра інструменты, на якіх грае. Дастае інструмент «Ёлкін нос», карацей, ёсць його такі. Кажа, ну, і хто ведае, як называецца этот інструмент, а я ўжо трэці раз на этом канцэрце кажу, «Ёлкін нос». Чорт. Ёлкін нос, гэта што можа быць? Верхушка елкі? Это такая... Вось такая штука, ён пик-пик-пик. А чаму ён так называецца? Ну, таму што падобна, ёлкін нос. Вот так, такі інструмент. Ну, вельмі цікава, з інструментамі Лёні я некалі паслухаў у некаторых песнях, у іх ёсць такая штука, дудачка, которая вау-вау-вау робіць як диджейская такая, скрэтчинг. Вось, і думаю, блин, офігенний інструмент, нейкі мега этнічны. Не, это якраз, ну, як дудка такая, там нават ніякіх регуляцій, нічого нема, там ні кнопочок, ён просто там ну, як скрэтчинг, натуральный, диджейский такі. Думаю, як это называется, что за мега этніка такая, откуда она, з Африки, з Паўднёвай Америки, там все, спрабаваў просто шукаць там по інтэрнэтах, разглядаць, дзе якія прадаюцца этнічныя інструменты, якія бываюць. Са шмянаў, насамрэч. Пра шмяны асобна трэба заўсёды гаварыць. І потым, уже пазнаёміўшыся з Лёнем, я спытаў, а што гэта навогул такое? Типа, дзе ўзяць? Такі, мне вельмі падабаецца. Я таксама такую штуку сабе хацеў. Ён кажа, я ў дзецкі міру купіў. Блин, просто продавалася, оно ніяк не называецца, это просто дудка з дзецкага міра. Яшчэ серебряная свадьба, мне здаецца, калісьці рабіла інструменты з падручных материалаў. Я памятаю, быў артыкул. Добрый день. Мне здаецца, што это зараз былі я уже думал, культурно уже все, нас пачнуць забіраць. Санітары. Прыйдуць санітары. Праз камеры памерылі нам тэмпературу, напэўна. Про што я хацеў распавесці? Пра інструмент... Ну, пра нагуаль. Нет. Ну, ладно, з нагуаль. Пра гісторыі на канцэртах мы гаварылі. Пра серебряную свадьбу, точно. Дзякуй нашаму гукарэжысёру Олегу Петровичу. Які сочыць хаця б нашу размову адрозне ад нас. Самі выплылі. Ну да, карацей, быў артыкул, Артём Залескі пайшоў на будаўнічы рынок, набрал там всяких этих раструбы, воронкі, трубы, карацей, нейкі пылесос там стары, яны там нарабілі сабе інструмента неблага. Берлінская вось это Блюмен команда, да, яны ж там на трубах там. Ой, ну тані доскі былі. Einstürzen den Neubauten. Ведаеш такі гурт? Warum? Ja, Deutschland ist ein schönes Stadt. Это ж индастриал. Вось яны играюць на пілах там на ўсіх. А на пілах, я вам скажу, я ў дзіцячым заслужаным калектыве Рэспублікі Беларусь таксама гралі на пілах, на гэтых чыгунах. І точно з Мінску. На прасах. Іншых інструментаў не было? Не, там былі такія адмысловыя грымелкі там. Ладно.
Сергей, слухай, вось ты пачынаў увогуле музычную кар'еру з кавераў, як мне падаецца, а пасля пакрысе гэта публічнае праяўленне, публічнае музычнае. Да, ну самыя былі класныя песні пра секс з барадатым мужчынам, напрыклад, вось я памятаю. Это было даўно. Ну і зараз, я думаю, цябе не адпусціць без этой песні. Ну, мы не ігралі навогул, а якраз такі ў чацвер збіраліся зайграць, вярнуліся да яе, бо, в прынцыпе, чаму б і не. Ну, як увогуле вось твой шлях, як ты сваё месца ўяўляеш, дзеля чаго ты пайшоў у гэты бізнес, у гэту гульню? Ну, вось няма такога, дзеля чаго я раблю тое, што мне падабаецца. Мне вось прикольно пайграць такія песенькі. Мне падабаецца паспяваць там сваё нешта. Ну і датычна да каверу, спачатку якраз такі былі даволі шмат там сваіх песен, розных там вясёлых, нейкіх сумных. Просто калі я зрабіў секс з барадатым мужчынам, то ён такі трошкі мінімальна завірусіўся, да, стрэльнуў пра яго там, ну, самі аўстралійцы гэты The Beats, яны там захайлайцілі, што типа, о, прикольно там. Это і ён там пайшоў у народ. Хаця зараз праблема канцэртная якраз такі, калі на канцэрт людзі прыходзяць, паглядзеўшы там гэты секс з барадатым мужчынам, ці там Брагін, які таксама з'яўляецца каверам на кавер, там навогул там мега-мега барада ў гэтай песні. І чакаюць, што я зараз буду гэта іграць, а я Брагін, да. Это, ну, это ёсць песні, якіх чакаюць, а ты абламываеш. Так. Это жорстка. Да рэчы, у меня ўзнікла думка про секс, ну просто не без барадатого мужчыны, про секс. Увесь час думка. Кожныя 3 хвіліны. О, пора. Глядзі, зараз все сядзяць у асноўным дома, глядзяць серыялы, там чытаюць кніжкі. А вы уявіце праз 9 месяцаў, які бум нараджальнасці? О, да рэчы, ну, цікава будзе. Было ж это пра... Шановныя ўлады, дадатковая нагода абвясціць каранцін. Так. Без жарту, не просто... Трэба ж падняць дэмаграфічную сітуацыю. Студэнцкі каранцін будзе. Мне здаецца, што такая нараджальнасць. Студэнты якраз такі... І школьны каранцін. Не, так студэнты раз'ехаліся па дамам. Это, блин... А это самае праблемнае, між іншага. Студэнты паехалі... Яны разнеслі вірус па ўсёй краіне. Не, каб ім сказалі, там у інтэрнаце закрылі на некаторы час. Вот это там бы было. Капец. Трэба было б яшчэ адзін інтэрнат будаваць. Ну, для маладых сем'яў. Дзеці алімпіяды, дзеці фестываля, дзеці коронавіруса. Слухайте, жарты жартамі. Мы хацелі паглядзець, як там з дзецьмі еўрапейскіх гульняў, дарэчы. Вельмі цікава. Уже прайшло 9 месяцаў. От з ліпеня раз 5, 6, 7 не прайшло яшчэ. Яшчэ не, яшчэ рано. Але трэба адсачыць сітуацыю. Мне здаецца, што, канешне, не шмат прыехала турыстаў. Не, ну да. Ну, але прыехалі ж. І спартоўцы. А там, дзе вялікі спорт, тут, мабыць, там і секс. Трэба пачаць з хакейных яшчэ чэмпіянатаў, як там справы былі. Ну, хакейныя чамусьці я не ведаю. Ну, да, ў 2014 у нас было. Там, мне падаецца, і півы ладна выпівалі. Дзе там? Дзе полуфіны, полуканадцы. Не, ну чэмпіянат России по футболе мы не пераплюнем ніколі, там, дзе ўсе гэтай былі гісторыі пра тое, як нейкая жанчына з Астрахані выдавала сябе за турыстку з Калумбіі, а нейкія мужыкі з Азербайджана выдавалі сябе за турыстаў з Аргенціны, і типа высветлілася пасля, што яны адно-аднаго падманвалі. Ну, як бы яны вот все вот было. Я заўсёды, калі прыязджаю ў Расію на футбол, прыкідваюся ангельскім заўзятарам, размаўляю выключна па-ангельску з імі, і тады вельмі добрае стаўленне для цябе. Вельмі добрае. Яны адразова, please, yes. Это ты да каго? Ну, да, нет, калі ты да адміністрацыі пашчах. Не, да, ахоўнікаў. Да, ахоўнікаў, это стюартаў. Это фанатаў Спартака не спрабаваў. Мы гралі з ЦСКА. Успамінаецца якраз, калі быў той хакей, у меня есть 2 сябры весельчакі такія, і адзін з іх, Дзіма, ён рабіў выгляд, што ён швейцарыц, яны на фан-зоне тусілі, а другі Антон быў перакладчыкам. І па выніку Дзіму забралі ў пастарунак на суткі. Ну, але швейцарыц, ён да апошняга трымаўся за легенду. Ясна. Як это мы з'ехалі на... 5. Дзяцей 4, не, Швейцарыя 4. Італійскую, французскую, рэтэраманскую і... Якую яшчэ? Нямецкую. Там у Бельгіі больш складана. Як мы з'ехалі на спорт? З культуры. Спорт таксама боль. Спорт адмяняюць, зараз чэмпіянат Англіі адменены, а ў мяне так квіток на 25 красавіка набыты ўжо на футбол. Адменены чэмпіянат Англіі. Да 4 красавіка пакуль што. І вы ўсё ж такі, у вас жа і гастролі свабодныя? А гастролі пакуль яшчэ не адменены, таму мы яшчэ не. Ясна. Ну што, давайте
подумаем, калі раптам будзе карантин, да. Вось все, засядзем мы дома. Чым будзем развлекаць сябе? Мне здаецца, давайте шчыра, подписки на Netflix ні ў кого з нас няма. Але это можна оформіць. Можна, конечно. Мне здаецца, это вельмі добры час, каб нейкія новыя навыкі там для сябе пачаць навучыцца граць на музычных інструментах. Будзем рэалістамі. За 2 тыдні напісаць кучу тэкстаў для сваіх музычных праектаў, спектаклі. Мне падаецца, ўсё-таки хутчэй час карантыну ўспрымаецца як нейкі час такога адпачынку, а не часу для развіцця, і больш прайсці кар'еру будзе фух, трэба, ладно, асабліва тыя, хто там працуюць дома, першы працуюць больш расслаблена, падаецца, па-другое, яны не тых, хто працуюць дома, яны працягнуць працаваць дома. Пасля гэтага яны хочуць проста расслабіцца, а не там вывучаць нешта новае. Мне здаецца, што чалавек сутыкнецца беларускі з вялікім экзістэнцыяльным крызісам. Ну, глядзіце, ты хадзіў на працу, працаваў, ўсё у цябе ў жыцці было як па заведзёнцы. Дзень за днём, тыдзень за тыднем, месяц за месяцам. Тут хоп, карантин, на 2 тыдні стоп, все, рабі, што хочаш. А ты прачынаешся дома. Рассэнсаванне ўсяго. Ёсць, ведаеце, такі сіндром школьнага аўтобуса. Калі чалавек у адпачынак выходзіць, але ў панядзелак, першы дзень адпачынку па інерцыі напранаецца, там будзільнік заніце, напранаецца, едзе на працу. Як кожны дзень як бы ездзіў, так і працягвае ездзіць. Вось, а тут ты хоп, устаёш, выйсці няма куды, і ты застаешся сам насам, як бы з сабой. І тут, мне здаецца, пытанне нейкіх унутраных духоўных рэзерваў, вось менавіта культуры. Ці знойдзе чалавек у сябе сілы прыдумаць нават, што яму цікава, прааналізаваць сябе. Вось. І выбар. Што яшчэ застанецца? Самае яшчэ праблемнае — это выбар. Чаму слухаць гэту музыку, а не эту, чытаць гэту кніжку, не эту. Мне здаецца, што это выбар, на жаль, найхутчэй все зробяць вельмі проста возьмуць так пульт дыстанцыйнага ўправлення. І ўключыць БТ? Тэлевізор, да, што там ёсць, што будзе па тэлевізары, і вот так. Ну, калі няма тэлевізора. Мне падаецца... Няма тэлевізора. Мне няма тэлевізора. Мне з'явіўся недавно. Вірусная 5. Мне падаецца, зараз такога няма, вось я добра помню, як раней, у мяне быў там нейкі вінчэстер пераносны, дзе было просто напісана шмат там нейкіх фільмаў, которые я там, умоўна кажучы, там на чорны дзень, калі будзе там лакальны блакаут, буду там глядзець. Зараз гэта не актуальна, але ўсё роўна у кожнага ў галаве, мне падаецца, вельмі шмат ёсць таго, што ён хоча паглядзець, прачытаць, пагуляць, шмат контента, да якога ты просто не даходзіў, і не будзе нейкай там глобальнай праблемы там пераасэнсавання, а што рабіць з маім жыццём, у мяне там некалькі дзён вольных там з'явілася, напрыклад. Просто ты будзеш скупаць з бліжэйшай лужайкі. Не даглядзеў, даглядзіш. Нарэшце Манчестер у моря асілю з 8-га раза там. Ой, блин, жорсткі фільм. Я даглядзеў. Я глядзеў у самалёце неяк. Вось цікава параўнаць вось такі рэжым карантына з самалётам, бо я, гледзячы нават на сваё жыццё там за апошнія гады, што самалёт, калі мне там нейкія вялікія пералёты атрымліваюцца, это навогул вельмі спакойны час, калі можна нікуды не спяшацца, таму што у цябе вось ты дакладна ведаеш, што табе ніхто не напіша, нікуды цябе не пацягне, нікуды ты не пойдзеш, нічога ты сабе не прыдумаеш, на гітары не сядзеш іграць. Ты можаш ці чытаць, ці спаць, окей, есці там трошкі выпіваць, но ўсё роўна гэта ж бясконца не будаш рабіць, ці глядзець кіно. І вельмі так падыходзіш до таго, што табе прачытаць і што табе паглядзець. Вот самае важна глядзець, а не ўключыць яго фонам. Не, да, так ніхто фонам не ўключае. Мне падаецца, гледзячы, людзі ў самалёце рэальна сядзяць, канцэнтрыруюцца там на кіно. Бо так, я таксама хварэю такой штукай, што я магу дома ўключыць фонам, часцей я спадараюся нейкія там відэакліпы, там Tiny Desk, там што-небудзь такое ўключыць, дзе відэаканал, дзе жывую музыку іграюць, каб я там паглядаў часам, але, в прынцыпе, проста слухаў. Але бывае такое, што нейкія там серыалы там на механіке такой глядзіш, паралельна нешта робіш, там прыбіраешся, струны мяняеш, коціка гладзіш там. Я так падкасты слухаю. Падкасты, насамрэч, гэта нішавы прадукт, мне падаецца, які для таго і існуе, каб табе не трэба канцэнтравацца вельмі ўвесь час, там жывень, конечно, расказваюць табе, і ты можаш просто так па методу Ілоны Давыдавай пылесосіць і слухаць дыджытал. Самая жэсць пачнецца, калі нам адрубяць электрычнасць. Вось это сапраўды, это мега-мега лакаут. Калі ўжо да ТЭЦ дабярэцца карантин, АЭС мы не паспелі, дзякаваць Богу, запусціць. Уяўляеце сабе? Каранавірус на АЭС. Перастануць працаваць? Не пойдуць працаўнікі на ТЭЦ. І ўсё.
Не, я думаю, хутчэй будзе так, што яны адтуль не выйдуць і будуць там працаваць. І таму праз 9 месяцаў Нет, там, мне здаецца, такі калектыў. Ну, вось, тэатычна бэбі-бумаў, ёсць жа нават, здаецца, гулялі пытанне пра што дзе-калі, ну, што дзе-калі некалі, пра, як там у Нью-Йорке, у нейкіх там 70-х ці калі быў мега такі блэкаут, да, некалькі дзён там не працавала электрычнасць навогул, і быў там, ну, па-першае, было марадзёрства, а па-другое, быў бэбі-бум пазней. А ў Брытаніі ёсць электрастанцыя, якая разганяецца да пікавай магутнасці за 16 секунд. І улетае ў космас? Адмыслова пабудаваная на выпадак перапынкаў у футбольных матчах. Калі перапынак у футбольных матчах, все ідуць паставіць чайнічак, включаюць электрычныя, і спажыванне вот так вот, а пасля назад. Напиши пытанне на што. Так было ўжо. Что ты думаешь, телевизоры? Я это ведаю? Не, а вы ведаеце, што зараз там у Брытаніі ёсць нейкі там авіяносец памерам з 4 футбольныя палі. І ён можа змясціць там до 500 чалавек, і можна паралельна 4 матчы граць, і это адна з магчымасцяў дайграць футбольны чэмпіянат. Калі калі мячык пераляціць у нейтральных водах. Хто палезе, да? Так, цяпер ты бежыш. Калі кажуць пра Брытанію і вірус, я адразу прыгадую фільм 28 дзён, мне здаецца, так і называецца. Ці 28? Там типа спустя 28 дзён пасля. Некалькі ёсць фільм. Да, калі ўся Брытанія вымерла ад эпідэміі невядомага віруса і зомбакоў, але адна жанчына засталася, і яны паспрабавалі засяліць. Ну, што я буду спойлерыць? Не буду спойлерыць. Атрымалася засяліць ці не. Насамрэч, я на пачатку хацеў пагаварыць пра вось творы, дзе ёсць такія ж сітуацыі. Але просто мы переключыліся далей на каляшмянскія нейкія тэмы. Сапраўды, дзе ў кіно, дзе, ну, кіно, ладно, можа, класічную літаратуру. Серіал «Эпідэмія» апошні быў расійскі. Там я просто ты сказаў эпідэмію, я ўспомніў, што якраз недзе запланаваны там у гэтым месяцы ці ў наступным эльфійскай рукапісе гурта «Эпідэмія» ў Мінску. Ці адбудзецца ён? Раз эпідэмію адмянілі канцэрт гурта «Эпідэмія». Таксама напішы пытанне, на што. Нормально, можна. Крэсны ход супраць каранавіруса адмянілі. З-за каранавіруса. Ёсць жа шмат. Ну, насамрэч, чалавецтва спрабавала аналізаваць усё гэта, да, і спрабавала шукаць выйсці. Самае першае вядомае это Дэкамерон Бакачча, калі людзі, якіх чума закрыла разам, ну, яны мусяць перачакаць, каб не захварэць, яны пачынаюць распавядаць адно аднаму цікавая гісторыя розная. Можам, дарэчы. Ну так, мне падаецца, нейкі такі на гэтай тэме можна чакаць росквіт герметычных нейкіх там дэтэктываў таксама, таму што у цябе ёсць сеттынг, актуальны сеттынг, што вось там людзі недзе зачыненыя там за каранавіруса плывуць на нейкім лайнеры «Прынцэсы Даймонд», і хто з гэтых 1000 чалавек? Там раней як было? Якія-небудзь геаграфічныя такія вандроўнікі папёрлі на поўнач куды-небудзь, там іх адрэзала цывілізацыі, і яны аднаго паелі за зіму, да? Цяпер як будзе? Група вандроўнікаў все рэйсы адмянілі, застряла дзе-небудзь на краі света, і тая самая сітуацыя пачынае раскручвацца як бы ну, в принципе, да, ёсць кананічны сюжэт, колькі там набор гэтых сюжэтаў, і змяняецца сеттынг. Ну, мы просто жорсткі, але это правда. Мы ж пачыналі з таго, як маглі б нейкія класічныя творы змяніцца, пастаноўкі, да, падчас каранавіруса. Інтэрпрэтацыя. Можа быць цэлы асобны жанр. В ожидании Годо цягнуўся яшчэ даўжэй. Не, ну да, правильно. Хто прыйдзе? Першы. Ёсць цэлы твор «Чума» Камю, да, там, правда, пра фашызм, а не пра чуму. Ну, як бы, чума — это метафора такой тоталітарнай навалы, якая падпарадковвае там розум, а іншых як это правакуе, падымае на нейкую барацьбу, і наадварот унутраныя рэсурсы у іх нашукваюцца. Але это ўжо зусім сур'ёзна. Цікава, як дадаткова нейкія сэнсы з'яўляюцца ў творах, зноўку, калі працягваць аналогію. Вось каранавірус, ёсць жа меркаванне, што ён паходзіць ці то ад змеяў, ці то ад кажаноў. Вось, напрыклад, той жа Рыкі-Тікі-Таві. Уже таксама ён яшчэ больш гераічна выглядае, таму што ён змагаецца з нагайнай. Але вось, да, каранавірус — это як эфект матылька. Адзін чалавек з'еў кажана,
і па ўсім свеце все адмянілася. Озі Осборн. Все праз Осборн. Якраз, до речі, альбом відео недавно, і кажуть, хороший. Ну, на этой фразе коронавирус — это эффект мотылька. Мы могли спинить программу, на самом деле нам пришел уже час закругляться. Конечно, это был такой краху хаотический выпуск. Культура і коронавірус. Пайду за туалетнай паперай. Разам з... Я, до речі, не разумею, у чым цыміс туалетнай паперы. Што, чаму? І ніхто, мае сябры... Ведаеш чаму? Таму што коронавірус адзін з сімптомаў, гэта, прабачце... Дыярыя. Да. Да, а жартуюць, ведаеш як? Што коронавірус — гэта калі адзін чихнуў, а чацвёра усрались. Да, я бачу. Трэба шмат туалетнай паперы. Мне это... про туалетную паперу, мне падаецца, это такі ад Савецкага Саюза яшчэ пашло, калі туалетнай паперы была дэфіцытам. Вось я вспоминаю нават у 90-е, калі мы там ездзілі з бацькамі за Шмянаў там у Ждановіча і закупалі там апроч кансерваў там типа на некалькі месяцаў туды. Мяжа ўжо была. У Вільню таксама ездзілі, але меней. І таксама добра помню, мы закупалі вялікімі там этими кубамі такую туалетную паперу. Это... Крацей, сябры, спадзяюся, што праз тыдзень мы з вами пабачымся. А хто тут ведае? Што будзе праз не ведаем, што будзе праз гадзіну, закрыццё і ўсё, і капец. Вось, спадзяюся, што все мы эту навалу перажывем. З Сергеем Башлыкевічем мы пабачымся ў траўні на канцэрце гурта Лейбанік. Асабіста вас запрашаю. Да, я раскажу, каб запомнілі, як называецца. Лейбонік. С тобой Лейбонік. Точно, Лейбонік. Што я за глупы чалавек? Будем так сказать. Культурный тролль. Павел Свардзян. Хто будзе у нас на наступным тыдні? Мы не ведаем. Хто выжыве, той і будзе. Самы здоровы. Культурная сядзіба Алексей Сапрыкін. Павел Свердлов, конечно ж. Да побачення. Пакуль. Да сустрэчы.